Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, музычная рубрика «Такога вы не чулі», Маша Калеснікава пры мікрафоне. Сёння у мяне вельмі многа гасцей, дакладней гэта ўсяго адзін гурт, але ён такі шматлюдны, гэта гурт «Вурэй». Прывітанне. Зусім нядаўна каманда выпусціла сваю такую свежую кружэлку EP «Калына» з палескімі песнямі. Ну і, уласна кажучы, зараз з гэтага мы і пачнем трэк Юрія, калі ласка. Ой, Юрия, Юрия, иди до Бога, Юрия, Юрия, святый ты. Иди до Бога, попроси ключи, Юрия, Юрия, святый ты. Попроси ключи, Адам князя молю, Юрия, Юрия, святый ты. Адам князя молю, выпусти расу, Юрия, Юрия, святый ты. Попроси ключи, Адам князя молю, Юрия, Юрия, святый ты. Адам князя молю, выпусти расу, Юрия, Юрия, святый ты. Як прийде бичок, то повний бачок, Юрия, Юрия, святий ти. Напасвівся, води напився, Юрия, Юрия, святий ти. Сержук. Ой, прывітанне. Гэта музычная рубрика «Такога вы не чулі». Толькі што мы паслухалі трэк гурта «Вурэй». Гэта трэк Юрія з новага EP «Каліна». Так.
Такого вы не чули. Так, такого вы не чулі. Сяржук кажа, што ён ніколі не спяваў за бабак, а тут вось яму прыйшлося, давялося. Да, я распавяду, што гэты трэк гучыць ласка. супольна з калектывам «Бабіна лета», але зараз запрасіць на студыю Еўрарадыё вельмі складана, і, на жаль, гэты калектыў быццам бы ўжо не існуе, таму што пасля таго, як быў канцэрт, тут у нас фестываль, потым запісалі альбом, калектыў распаўся, ён разышоўся, ён там сама старэйшая ўдзельніца, яна па стану здароўя вымушана была сысці з калектыва, і вось не ведаем, збярэцца ты далі калектыў ці не збярэцца, але вось нам пашчасціла запрасіць яго на студыю ў Мінску і запісаць гэты супольны трэк. І тую ж самую песню Юрія мы пачулі ад іх. Гэта калектыў «Бабіна лета», вёска Аранчыцы, Пружанскі раён. Слухайце, ну вы запісалі такі вельмі аскетычны EP, то бок там нічога лішняга, 2 трэкі ў вашым выкананні і 2 гэтыя ж трэкі ў выкананні як бы арыгінальных крыніц. Чаму вырашылі, па-першае, ўзяць менавіта гэтыя трэкі? Я ведаю, што вы іх знайшлі падчас палескай экспедыцыі. Распавядай, Ваня. Ваня быў таксама ў гэтай экспедыцыі. Ну і чаму менавіта вось так это ўсё арганічна і архаічна і в сэнсе аскетычна, толькі так камерна? 2 толькі трэкі. Ну, гэта тыя трэкі, якія мы запісалі, якія, напэўна, найбольшы рэзананс унутры дзесьці знайшлі з нашай музыкай, з тым, як мы бачым гэта. Мы праслухалі ўсё, што там мы атабралі, і вось гэтыя 2 трэкі патрапілі да нас на EP. Чаму гэта адбылося, я не ведаю, просто закранулі больш і складана патлумачыць. Ну, слухайце, ну у вас шмат людзей, вот так вот рэальна можа нейкая адна песня адразу ўсіх крануць, не было спрэчак? Мы так і даем на савет, вот, якая падыходзіць песня, а Юр'еву песню увогуле Насця першая адабрала, ёй спадабалася, яна сказала, я паспрабую нейкі падзяліцца сваімі, і, напрыклад, гучыць гэты ўступ, это таксама кампазітарскае перо Насці. Вось. Слухайце, ну як увогуле змяняецца вуры? Вось як табе, Сяржук, падаецца? Ну вось у нас Філіп з'явіўся. Філіп можа сказаць некалькі слоў. Дякую, што вы запрасілі. І мы уже сколькі з Філіпам? Год? Так? Менш. Ну, так, ну, в целом это запись уже с Филиппом разом у нас гучит бас-гитара. Лишь гэта першае, Да. што я зрабіў у гурце. І новае гучанне, і новыя песні, і новы падыход да песні. Напрыклад, то, што я кажу, мы спрабуем гэта рабіць ужо з аўтэнтычнымі выканаўцамі. І максімум захаваць мелодыку песні, максімум захаваць сэнс гэтай песні. Ну, это прынцыповая такая пазіцыя. Зараз так, прынцыпова. І тут уже былі ў студыі Еўрарадыё такі популярны дуэт Баба Дуся і Дзед Фёдор выступалі. Ось іх песню «Калына» мы ўзялі для сваіх эксперыментаў, і другі трэк, в прынцыпе, і называецца так EP альбом «Калына». Калына, малына, голле паламыла. І тым, хто хоча паслухаць аўтэнтычны варыянт песні, ён можа паслухаць на нашым EP альбоме. Я думаю, это вельмі важна, каб падаваць у сваіх запісах і вось это архаічнае гучанне, каб людзі ведалі, што гэта не вуры там тэксты напісал, гэтым песням сотні год, і іх спяваюць па сённяшні дзень, і гэтыя песні мы запісалі ад гэтых людзей. Яны жывуць, яны спяваюць і будуць жыць. Слухай, вось вам не падаецца, што фальклору як бы ўжо зараз зашмат, што ёсць часам такое ўражанне ўзнікае, што мы ўжо занадта шмат увагі гэтаму надаем, так, што фільмы здымаем, абавязкова там вёска мусіць быць, што заўсёды мусіць быць недзе бабулькі, што мы замест таго, каб будаваць нейкую такую будучыню, чамусьці палезлі назад у мінулае, вось, і хочам штосьці сказаць, што там было лепш, ці што, вось, навошта гэта ўсё? Я лічу, што у нас еще не шмат. Мы еще не дасягнулі таго, што дасягнулі тыя ж літоўцы і палякі, ўжо выдадзі настолькі імі ўсяго, праз народную песню вывучаецца мова, гісторыя і так далей. Гэта карэнне ўсяго. Калі мы іх забываем, калі забываемся на іх, то мы будзем нешта болтацца ў паверхні. І гэта код нашай самаідэнтыфікацыі ўвогуле, нашай нацыянальнасці. Таму паглыбляць у гэта мы знаходзім і в сучасным, і в будучыні. Так, і шмат всяго можна зразумець. І той же фальклор, он вельмі сучасны. І я лічу, зараз наступны крок гэта не толькі перарабляць фальклор і падаваць яго в чыстым выглядзе, каб людзі прывыкалі, і у іх адыходзілі гэтыя такія такое стаўленне, як это саветамі было зроблена, што это такое вясковае, калхознае, каб яны разумелі, што это адметнае, унікальнае, і гэта мы.
мы ёсць фальклор, мы ёсць традыцыя. Слухай, ну вось зараз мы тут у перапынку гаварылі, што тым не менш найбольш акупляльная песня гурта Вура, і гэта зусім не такія глыбокія, там традыцыйныя, рытуальныя нейкія песні кшталту Юрій, а гэта Просто мы, як Фолька. все гурты, да, атрымоўваем аўтарскія грошы за свае песні, таксама канцэрты, фестывалі. Вядома, на канцэртах больш праходзяць песні там такія як вылетай перапілка, о ці шось у лесе гукае, але і канешне людзям падабаецца вось эта атмасферная частка, што мы запісалі в альбоме Літа, палескія песні. Вельмі всім падабаецца песня Ластаўка. Але вось на сённяшні дзень па лідарству кампазіцыя Полечка самая запатрабаваная. гэта інструментальная музыка. Так, запатрабаваная ў якасці вось аўтарскіх праў. Бок, таму што проста з інструментальнай музыкай лягчэй, ну, некуды лягчэй прыткнуць, ці таму што ўсё ж людзі там, не ведаю, больш хочуць такога танцу. Не, тут просто рухавага. ситуация такая, что нашу музыку часам выкарыстоўваюць ці просто бяруць для сябе, для фільмаў, для мультфільмаў, для нейкіх заставак. І больш за ўсё падыходзіць, конечно, інструментальная музыка, дзе няма спасылкі на словы, там просто гучыць. Напрыклад, «Возера радасці» гучыць наша кампазіцыя Літа з альбома, яна вельмі такая магічная. І там таксама гучыць толькі інструментальная частка, таму што яно не несе інфармацыю з словамі, несе вось эту музычную толькі інфармацыю. Слухайце, ну ўвогуле нават так, ну, прыемна я здзіўлена, што фальклорная музыка прыносіць яшчэ грошы музыкам вось праз гэты рупіс, так, праз гэты аўтарскі фонд наш. Ну, гэта не такі вялікі грошы, так. Вура прыносіць грошы што? Праца. Кожны працуе з нас на розных там, хто дзе, хто там музычнай школы, хто яшчэ што. Ну, кожны можа сказаць, дзе, Данік, ты працуеш? Коля. Якой? Музычны. Ты ж сказаў. Ну, Данік выкладае там Выкладаю, так. барабаны. Настя таксама скрипку, Оля флейту. Я Філіп так само. выкладаю, играю. В прынцыпе, чаму навучыліся, то выкладаем. Ну, і канцэрты адбываюцца. Ось прайшоў канцэрт у Віцебску, прысвечаны Барадоліну. 1 сакавіка будзе вялікі канцэрт супольны з гуртом Варган і Колесне. Таксама у гонар 85-годдзя Рыгора Барадуліна. Так, 1 сакавіка канцэрт. Да, запрашаем. Всіх запрашаем. Ще ёсць трошачкі квіткоў, так? Дзе ён будзе у верхнім горадзе? Верхні горад, горад, это так. канцэрт-зал. Там вельмі атмасферна, мы зробім эксперымент, такога раней не рабілі. То есть мы будзем спалучаць і аўтэнтыку, будзем спалучаць гучанне Вурай, і гэта будзе ў такой атмасферы касцёла, так, вось это. Мы выступалі так сольна, але вось каб 3 розных калектыва, якіх розныя задачы, і музычная музыка, і музыка ўвогуле іншая. Да, Мы такого гэта вы не- яшчэ не чулі. Так, такого яшчэ нічого. Слухайце, ну недавно аб'явілі так, што будзе дастаткова шмат у гэтым годзе фестываляў, таму што іх то шмат, то няма, так, але вось, на жаль, няма, здаецца, ніводнага такога сапраўды фолькавага фестывалю, вось пасля камяніцы такая вось бяда ў нас здарылася. Ну, Пры гэтым у нашых суседзяў просто ледзьве не ў кожным горадзе, так, ёсць гэты фестываль, Сяржук, мы трэба нешта распачалі рабіць. першы фэст традыцыйнай музыкі, ось раёк. Ён адбыўся, а ў гэтым годзе ён будзе міжнародны, і далей будзем расці, але яго хочацца пакінуць, менавіта музыкі традыцыйнай, вось больш прадставіць нашу аўтэнтыку і суседзі таксама запрасіць. Але ёсць ідэя і стварыць яшчэ адну камяніцу, вялікі такі фэст, дзе Ну вось так, менавіта вялікага фэсту. хочацца Дэд Кандэн запрасіць на такі фэст, там яшчэ. Ну, шмат зараз новых плыняў, Ваня, які гурты ўсё ставіў у машыне, які прикольны Я? такі, да, гучыць. Судан Аркаевс ставил. Як? Судан Аркаевс. Вось. Ну, увогуле, я бывае, што шукаю нейкія навінкі, але не все ведаю. І тут кажу, тут, а што казаць тыя людзі, якія там асабліва не слухаюць фальклор, там, і, то есть іх трэба, ну, нанова адукаваць, там, даносіць нешта, паказваць, што ёсць такія калектывы. Таму на камяніцы памятаю на ануку вельмі шмат там гледачоў было там. Можна, ну, уже браць, калі такіх папулярных, там, на кого пойдуць нашы, там, каго ведаюць, там, з дуб запрасіць. Ну, хапае. Такі міксавыя варыянты блізка к фольку, але не зусім і фольк. Ну, вось гэта да пытання таго, што фольк это не абавязкова вяртанне ў мінулае некае, гэта менавіта якраз такі пошук таго, што і шмат пошук новага на аснове таго, што
было раней, і шмат музыкантаў зараз выкарыстоўваюць гэта ў сучаснай музыкі, і мы шмат нават не ведаем таго, што гэта насамрэч пайшло з фольку. Вось у хіп-хоп музыкі, R&B вельмі папулярны, ёсць такі Scotch Snap называецца, это на другі як бы удар атрымліваецца націск, тыпу Teenage Ninja Ну, опера пошла гэта Scotch Snap, гэта шотландскія народныя песні, гэта зараз выкарыстоўваецца, там, не ведаю, адкрыць топ-10 хіп-хоп трэкаў, і там ну, палове мы знойдзем такой прыём. Таму гэта не абавязкова даследаванні такія археалагічныя, гэта жыццём музыкі, развіццё яе. Ну, это нашы адметныя рысы і ўвогуле не самабытнасць наша у гэтым всім схавана. Ну вы далей будзеце ў гэтым духу працягваць, у сэнсе фальклор? Гурт творы так, але кожны яшчэ, думаю, развіваецца ў сваіх стылях. У Насці ёсць праект Снегуолі, Даніка, які ёсць праект? Вуры. Дзітры, так. В прынцыпе, мы расцем уже дарослыя, у гэтым годзе Вуру исполняецца 10 год. Мы Неверагодна. адзначым гэта вялікім канцэртам. Мы ішлі нейкі такі шлях, да, ад дзіцячых такіх песен, казачак ды танцаў з баламутамі, бадзюлямі і всякай міфалогіі, потым прыйшлі к року, далі по наступнаму кроку, і вось прыйшлі к EP-альбому «Калына». Але вы задаволеныя тым, што атрымліваецца, Сяржук? Ну, кожны раз так. Мы выпускаем нейкую працу, быццам бы, ну, вось маё меркаванне, што да, вось добра, мне падабаецца нейкі момант, але мы можам яшчэ больш. І далей мы будзем яшчэ лепш рабіць і больш так. Астатнія, кажыце самі. Ну, у нас уже часу няма, але ты добра скончыў, дзякуй. Дзякуй, вялікі поспехаў. Я нагадаю, што гэта была музычная рубрика «Такога вы не чулі». Гурт «Вуры» сёння прадставіў свой EP «Калына». Была песня Юрія. Слухайце на хвалях Еўрарадыё, а таксама ў нашых сацыяльных сетках. Шчасліва.